Добрый вечер. У эфире Белсату аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем кароткім анонсам. Глыбокая інтэграцыя ў канфедэрацыю Беларусі і Расіі. Гэтае дзеянне можна кваліфікаваць як здрада. Прэм'еры дзвюх краінаў парафавалі пагадненне. Беларусам пра яго змест распавялі расійскія медыі. 20 гадоў нерасследаванай справы. Калі называць рэчы сваімі імёнамі, гэта было палітычнае забойства. Хто і як расправіўся з апанентам Лукашэнкі, былым старшынём Цэнтрвыбаркаму. Проблема 2020 для предпринимательства. Проблема 2020 – это выборы президента в нашей стране, которые нам такие законы и такие нововведения вводят. Что ў наступным годзе пагражае прадпрымальнікам? Інтэграцыя глыбейшая, чымся паміж краінамі еўразвязу. Прэм'еры Беларусі і Расіі парафавалі праграму эканамічнай інтэграцыі і не паведамілі жыхарам ні пра падпісанне, ні пра змест дакументу. І толькі праз 10 дзён беларусы даведаліся пра гэта з расійскага выдання «Камерсант». Пра змест дакументу, які вырашае лёс Беларусі і нашу з вамі будучыню, Вітаў Ціўчык. Таемныя перамовы наконт інтэграцыі нашай краіны з Расіяй вядуцца ўжо больш як 8 месяцаў. Але дагэтуль шырокай грамадскасці былі невядомыя іх вынікі. Аж да сёння, калі расійскае выданне «Камерсант», спасылаючыся на крыніцы ў расійскім урадзе, сваімі словамі пераказала пастулаты праекту, які ўжо быў падпісаны прэм'ер-міністрам Сергеем Румасам і яго расійскім калегам Дмітрыем Медведзевым. Программа разлічаная на 1,5 года. З дакладных пунктаў абазначана, што Беларусь і Расія да 1 красавіка 2021 прымуць адзіны падатковы кодэкс саюзнай дзяржавы. У тым жа годзе, верагодна, і адзіны грамадзянскі кодэкс. Таксама Беларусь і Расія будуць мець адзіную мытную палітыку, супольныя мытныя рэйды, агульную інфармсістэму і, магчыма, нават адзіную мытню. У артыкуле «Камерсанта» няма гаворкі пра ўвядзенне адзінай валюты і агульнага бюджэту. Тым не менш, ёсць дамоўленасць пра агульны банкаўскі нагляд, адзіную сістэму плацяжоў, валютавы кантроль і так званыя супольныя контрсанкцыі, накіраваныя супраць іншых краінаў. Напрыклад, забарона ўвозу заходніх тавараў. Да таго ж, да 2021 года будзе агульны доступ да дзяржзакупаў і агульная сістэма ўліку ўласнасці. Чакаецца глыбокая інтэграцыя ў энергетычнай сферы. У Беларусі ды Расіі будуць агульныя нормы рэгулявання паліўна-энергетычнага комплексу, прамысловай палітыкі, аграрынкаў, гандлю, транспарту, сувязі ды антыманапольнай палітыкі. Ёсць дамоўленасць пра ўзгодненую палітыку на рынку працы і сферы сацыяльнай абароны з 2022 года, але без канкрэтыкі. З канкрэтыкі ж адмена роумінгу з 1 чэрвеня 2020. Праграма дзеянняў не датычыць такіх сфераў, як абарона, дзяржбяспека, суд, МУС, адукацыя, ахова здароўя. Не ўзгадваюць у артыкуле і пра выканаўчыя органы так званыя саюзныя дзяржавы. Але бакі дамовіліся, што будуць абмяркоўваць іншыя палажэнні ў будучыні. Разам з тым, газета гаворыць пра фактычнае стварэнне канфедэрацыі Беларусі і Расіі да 2022 году, так як эканамічная інтэграцыя будзе мацнейшую, чым паміж краінамі еўразвязу. Выданне зазначае, што эканоміка Беларусі ў 29 разоў меншая за расійскую, а таму гаворка ідзе пра фактычнае эканамічнае паглынанне нашай краіны. Вітаў Ціўчык, Белсат. Выпадковы ці адмысловы выцек інфармацыі аб пагадненні паміж Беларуссю і Расіяй. І што яно азначае? Гэта чарговая незабавязальная паперка пра аб'яднанне ці сапраўднае эканамічнае паглынанне нашай краіны ды здача незалежнасці. Меркаванне экспертаў, эканамістаў ды палітолагаў у матэрыяле Юліі Цяльпук. У сярэдзіне ліпеня з Петербургу нас папярэджвалі. Беларусь, безусловно, является нашим стратегическим, самым близким партнером, союзником. Мы работаем по всем направлениям, в сфере безопасности, в сфере военного дела, в оборонке. Мэтаў колеру хакі, якія пералічвае кіраўнік Крамля, Александр Лукашенко не каментуе, гэтаксама як пытанне адзінай валюты. Але перамовы ідуць. Пасля вызначэння прэм'ерамі тэрмінаў распачацця аб'яднання ў саюзную дзяржаву Менск наведаў сакратар Совету бяспекі России. Посмотрел средства массовой информации, особенно из Москвы. Подают как чрезвычайщину какую-то.
Никакой чрезвычайшей нет. Яшчэ як ёсць. Не першы месяц перанята настойвае Уладзімір Мацкевіч. Яшчэ да зліву ў камерсанце метадолаг валодаў інфармацыяй пра схаваныя інтэграцыйныя пратаколы, якія, кажа, пазбавяць Беларусь суверэнітэту. Гэта імкненне не выйсці з камфорту і думаць, што гэтага няма, бо вам гэта наўпрост не сказали, у вас еще не отобрали беларускі паспорт, каб уручыць вам паспорт Российской Федерации, то вы думаете, што гэтага яшчэ няма. Гэта ёсць. Большасць апытаных сёння белсатам беларусаў аб'яднання з Расіяй ці не хочуць, ці асцерагаюцца. А зачем нам в российскую общежитие идти? И что нам там будет? Комнатка или покойчик? Ну, что там будет, мы сами знаем. Да, ни к чему это хорошему не приведет. Это только договор экономический, но не политический. И эти же государства как были, так и останутся. Захаваць незалежнасць будзе немагчыма, кажа эканаміст Яраслаў Раманчук. Ужо праз 15 месяцаў аб'яднання ў падатковым і грамадзянскім кодексах, збліжэнне ў банкаўскай і галіне энергетыкі, усяго 31 дарожная мапа. Кіраўнік Беларусі не раз падкрэсліваў, калі Масква не гарантуе сінявокай кампенсацыі за змены ў коштах на нафту, а ніякіх дамоваў Беларусь не падпіша ўвогуле. Лукашенко і шмат якіх дзеячоў Беларусі казалі, што для нас суверэнітэт гэта свята. І вось гэта святасць на нашых вачах ператвараецца ў тое, што патрэбна іншай дзяржаве, і гэтыя дзеянні можна кваліфікаваць як здрада. Паглынанне меншай краіны большаю магчымае толькі тэарэтычна, кажа эксперт з Москвы Дмитрий Балкунец. Белорусская сторона не будет выполнять это соглашение, я бы не делал из этого какую-то такую большую историю, не раздувал бы панику. Очевидно, что Лукашенко будет затягивать процесс до последнего момента. Он, конечно, подпишет этот документ, видимо, в декабре на 20-летие союзного договора. Нужно как-то праздновать это, безусловно. Поэтому вот они, видимо, придумали механизм новый документ подписать. З моманту падпісання дамовы аб саюзнай дзяржаве ў снежні міне 20 гадоў. Беларусь і сапраўды не выконвала прапісаных у ёй палажэнняў. Ці дазволяць новыя дакументы працягваць у тым самым духу – вялікае пытанне. Юлія Цельпук, Белсат. Кошты на нафту выросли больше на 10%. Йеменские боевики-хуситы атаковали нафтовые объекты у Саудовской Аравии. Каб забеспечить стабильность на рынку, президент США Дональд Трамп пообещал открыть стратегичные нафтовые резервы. У сувязі з нападам на Саудаўскую Аравію, які можа паўплываць на цэны на нафту, я дазволіў вызваліць нафту са стратэгічных запасаў, калі гэта неабходна ў ступені, дастатковай для гарантавання добрай бяспекі рынкаў. У суботу больш за 10 дронаў атакавалі нафтавыя аб'екты саудзітаў. Праз атакі вытворчасць нафты ў Саудаўскай Аравіі знізілася амаль на палову ўсяго аб'ёму нафтавай здабычы краіны. Між тым хусіты пагражаюць новымі атакамі на нафтавую прамысловасць Саудаўскай Аравіі. 20 гадоў мы памятаем. Пікет пад такой назвай у цэнтры сталіцы нагадваў сёння мінчукам пра тое, як 2 дзесяцігоддзі таму улады распраўляліся са сваімі апанентамі. Улады з таго часу не змяніліся, як і не змянілася тое, што мы надалей не маем інфармацыі пра лёс зніклых. Палітыка Віктара Ганчара і бізнесоўца Анатоля Красоўскага. Сюжэт Галіна Бакунчык. Акцыю «20 гадоў мы памятаем» актывісты аб'яднанай грамадзянскай партыі правялі ў межах збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. Віктор Ганчар быў сябрам палітычнай рады партыі. Цель этого пикета – это все-таки потребовать от властей, чтобы дела были расследованы, а убийцы сели в тюрьму. Паводле ўдзельнікаў, мэтай акцыі было таксама запатрабаваць ад уладаў гарантыю бяспекі для ўсіх грамадзянаў краіны. Увечары 16 верасня 1999 году з гэтага будынку выйшлі палітык Віктор Ганчар і бізнесовец Анатоль Красоўскі. Тады іх бачылі апошні раз. У двары людзі зніклі пры невядомых абставінах, і ўжо 20 гадоў іхні лёс застаецца невядомым. Ужо ранкам наступнага дня на месцы здарэння былі паплечнікі ды сябры Віктора Ганчара і Анатоля Красоўскага. За баней мы обнаружили следы торможения машины, разбитые фары, кровь, поломанное дерево. Также видно было, что машину Красовского преграждала другая машина, потому что были отколоты, и бордюр был немножко сбит там в этом месте. Ну и мы однозначно поняли, что вот именно в этом месте пропали, потому что кто-то из нас был из экспертов, сказал, что фары это от джипа, от Красовского.
Віктор Ганчар быў колішнім віцэ-старшынём ураду, старшынём цэнтральнай выбарчай камісіі. Ён рыхтаваў альтэрнатыўныя выбары прэзідэнта Беларусі, ды знік напярэдадні свайго выступу ў Верхоўным Савеце. Анатоль Красоўскі – бізнесовец, які фінансава падтрымліваў палітычную дзейнасць, у тым ліку свайго сябра і паплечніка Віктора Ганчара. Яны не зніклыя. Ганчар скрадзены і забіты за сваю палітычную дзейнасць. Я думаю, 20 гадоў гэта якраз нагода сказаць пра гэта вельмі ясна. Ганчар рыхтаваў фактычна другі імпічмент Лукашэнку. Народны. Парламенцкая асамблея Рады Еўропы ў 2004 годзе прыняла рэзалюцыю, у якой запатрабавала ад уладаў Беларусі правесці незалежнае расследаванне ў справе зніклых. Шэрагу высокапастаўленых беларускіх чыноўнікаў таксама быў забаронены ўезд у краіны Еўразвязу і Злучаных Штатаў Амерыкі з прычыны падазрэння іх у дачыненні да выкрадання апозиционеров. Правда уже была открыта в 2001 году, когда случай Петрушкевич, Алкаев, Леонов, Угляница, следователи многие заявили, как это все происходило, кто к этому причастен. Мы знаем, что в отношении кого санкции введены, в отношении двух министров МВД, бывшего госсекретаря Совета Безопасности Шеймана. Вот. И, естественно, дело как бы давно понятно, что оно раскрыто, понятно механизм, кто это осуществлял. Весь упор в Александра Лукашенко, который делает вид, что ничего не происходит по этому делу. Як і ў справах Юрія Захаранкі і Дмітрія Завадскага, справа Віктора Ганчара і Анатоля Красоўскага не мае тэрміну даўніны. Галіна Бакунчык, Белсат. Праблема 2020. Гэтак назвалі свой форум бізнесоўцы. У наступным годзе індывідуальныя прадпрымальнікі, якія займаюцца гандлем, не чакаюць нічога добрага. Чаго ж баяцца людзі з прадпрымальніцкай жылкай, гатовыя працаваць і зарабляць? Хто пілуе сук, на якім месціцца дабрабыт краіны? Нараканні і прапанова бізнесоўцаў у матэрыяле Ірыны Дарафейчук. Больш за 200 удзельнікаў з 18 гарадоў Беларусі ў Менску прайшоў форум прадпрымальнікаў пад назваю «Проблема 2020 для предпринимательства». Что же ожидает сначала тех, кто торгует обувью, а затем тех, кто будет торговать одеждой? Совет Еўразійскай эканамічнай камісіі ўвёў новую сістэму маркіроўкі прамысловых тавараў, якая пачне дзеяць з 1 сакавіка 2020 года. Ініцыятарам праекту стала Расія. Цяпер праводзіцца пілотны праект у дачыненні абутку, у якім удзел бярэ і Беларусь. На каждую пару ты должен получить электронный паспорт. В электронном паспорте там должна быть информация о составе продукции, там цвет, размер, производитель, сертификат, номер сертификации, ну, большая информация, там все вот в этом плане. И вот эта самая трудность идет в том, что это все будет в электронном виде. Оператором у маркирования у Беларуси будет выдавецтво «Белбланковыт», представник якога патлумачыў прадпрымальнікам, для чаго Беларусь погодилась брать удел у проекте, каб не сгубить российского рынку. Прежде всего разговор шел о том, чтобы не потерять российский рынок для наших крупнейших производителей, марка «Белвест», «Шугавита» и остальных, которые есть сегодня. Также сети, которые сегодня представлены, это Мегатоп, они точно так же через Беларусь ввозят товары на российский рынок. Поэтому МНС, прежде всего, как координатор в этой области, думала о том, чтобы сохранить экспортную составляющую, которая важна для нашей страны. ІПшнікі ж лічаць, што пагадненне пра маркіраванне тавараў ставіць у няроўныя ўмовы беларускіх і расійскіх прадпрымальнікаў і дае прастору для шэрага гандлю, бо прадпрымальнікі вязуць тавар пераважна з Расіі, а перш чым тавар можна будзе зарэгістраваць у Беларусі, расійскі пастаўшчык мае зняць яго з абароту. Мы полностью зависим от Российской Федерации. Как будет Российская Федерация выполнять свои условия эти электронной маркировки? Будет ли она там регистрировать эти товары? Будет ли у нее там все по закону? Великая Российская Федерация не может навести порядок на двух рынках Москвы, где торгуют не совсем прозрачно и законно. Тогда как они смогут внедрить столь сложную электронную систему прослеживаемости товаров на страны Евразийского экономического союза? Прадпрымальнікі лічаць, што на практыцы ўзнікнуць праблемы з рэгістрацыяй тавараў, а гэта азначае, што ўмовы для гандлю ІПшнікаў стануць яшчэ больш жорсткія. Ірына Дарафейчук, Белсат.
Допінг у крыві беларускага спартоўца. Адзін з лідараў зборнай Беларусі ў грэка-рымскай барацьбе не зможа выступіць на чэмпіянаце свету. Як паведаміла выданне «Прэс-бол», у залатога медаліста еўрапейскіх гульняў Кірыла Грышчанкі ў крыві выявілі забароненае рэчыва. У трэнерскім штабе зборнай лічаць, што спартовец фізічна не мог прыняць прэпарату з рэчывам, якое знайшлі ў ягонай крыві, бо той ужо даўно выйшаў з ужытку. Паводле старэйшага трэнера атлета падставілі, то бок мела месца дыверсія. З гэтай прычыны распачалі ўнутранае расследаванне здарэння. Не стаіць дзіцячых садкаў, месца ў школах, бракуе паліклінік. Жыхары магілёўскага мікрараёну Саломенка чакалі ад уладаў развязання гэтых праблемаў. Улады вырашылі пабудаваць яшчэ адзін шматпавярховік. Ці здолеюць жыхары змяніць планы чыноўнікаў, высвятляў Ян Вярбіцкі. Обсуждение проводилось управлением архитектуры. Не по нашему адресу. На Магілёўскі мікрараён Саломенка прыпадае адная школа, дзе дзеці вучацца на 3 змены, адная паліклініка, дзе ў чарзе да лекара можна прастаяць некалькі гадзінаў, і 2 дзіцячыя садкі, куды, паводле мясцовых жыхароў, запісвацца трэба адразу пасля нараджэння дзіцяці. Замежжа таго, каб пашырыць інфраструктуру і зрабіць раён больш зручным для жыхароў, мясцовыя ўлады вырашылі пабудаваць шматпавярховы дом, ды заселить туда шматдетные семьи. Говорят, все для народа. Но все против народа. Все против народа. Солнца мало будет нам, воздуха мало будет. Строительство, это сами понимаете, что пыль идет. Какой-то кошмар. Вот если реально построить этот дом, мы против этого дома. Потому что лучше бы построили, как говорится, или школу, или это детский сад, потому что это нужнее. Реально, детский сад нам нужен. Вот так вот нужен. Між іншага, жыхароў абурае, што будаваць шматпавярховік вырашылі нават не пацікавіўшыся іхным меркаваннем. Не ведуцца разлікі, напрыклад, насколько жыхароў узрасце, наколькі будзе даступна сацыяльная інфраструктура для гэтых, парковачныя месцы і гэтак далей. Працэс узаемадзеяння гараджан і уладаў даволі складаны. Да, у розных гарадах адбываецца па-рознаму, але прынамсі все падобна. Адбываецца проста канфлікт, і толькі калі канфлікт сацыяльны напружаны становіцца вельмі вялікім, тады ўлады гатовы ісці на нейкія паступкі. І праўда, мясцовыя ўлады ў асобе прадстаўніка гарвыканкаму Юрыя Іванова ўсё ж прыйшлі да жыхароў вуліцы Каштанавай, каб растлумачыць, якія працы плануюцца і на якой падставе. Маўляў, жыхары былі праінфармаваныя, што пазначана ў паведамленні. У вас есть это извещение? Можем открыть в интернете. В районе Турова и Жемчужины. Чего вы цепляетесь к названию? Але патрэбных адказаў магілёўцы ўсё ж не атрымалі. Таму вырашылі самаарганізоўвацца. Вернуть громадское абмеркаванне на першапачатковую стадию. Провести громадское абмеркаванне по гэтаму пытанню. Кто за гэта? Калі ласка, поднимите руки, каб на камерах это было бачно. Здымите, калі ласка. Вось у свой протокол и занесите гэта. Жыхары разам з актывістамі плануюць збіраць подпісы супраць ушчыльнення ў Саломенцы і падаваць скаргі. Адмыслоўцы ў будаўніцтве кажуць, што шанец змяніць планы чыноўнікаў ёсць. Пры будоўлі дому закрануць зялёную зону, а гэта парушэнне закону. Атрымліваецца, што калі мясцовыя ўлады вырашылі будаваць тут шматпавярховік, яны не толькі праігнаравалі жыхароў, але і заканадаўства. Ян Вярбіцкі, Белсат. Галоўнае свята працаўнікоў сяла дажынкі на Меншчыне 12 кастрычніка прыме барысаў. Горад актыўна рыхтуецца, вядзецца будоўля і рэканструкцыя, а па-за горадам з'яўляюцца фігуры з саломы. Часам вельмі незвычайныя. Пабачым у сюжэце без каментара. Дажджліва і ветрана будзе ў Беларусі на гэтым тыдні. Больш інфармацыі ад сіноптыкаў пабачым на нашай мапе праз момант. У мяне ж на гэтым усё. Развітваюся да заўтра. Прыемнага вам вечара. Бывайце шчаслівыя.